Вітаю, шановне господарство! Вітаю вас на 4-м міжнародным дэкламатарскім конкурсе, прысвечаным Дню роднай мовы. Ваши аплодисменты! Сёння, як вы ведаеце, а можа яшчэ і не ведаеце, адзначаецца ў свеце Дзень роднай мовы. Яшчэ яго называюць Днём матчынай мовы. І з гэтай нагоды мы сустрэліся тут, у зале Беластоцкага лялечнага тэатра, каб як след адзначыць гэты дзень. І, дарэчы, ўжо 4-й раз. Ну што ж, я вітаю дарагіх гледачоў, глядачак, удзельніц і удзельнікаў, а таксама тых, хто глядзіць нас праз відэатрансляцыю. Прывітанне ўсім, мы пачынаем! Ужо лічыць традыцыйна. З вами буду сёння я, Крысціна Дробыш. Я ўжо, шчыра кажучы, сама заблыталася, ці гэта другі, ці гэта ўжо 3-й раз. Але ўжо для мяне стала традыцыйна прыязджаць у Беласток на гэтую цудоўную падзею і разам з вами яе падзяляць. Таму я дужа рада, што зноў запрошаная фундацыяй Тутака быць сёння Тутака з вами на гэтай сцэне. Ну што ж, перад тым, як я прадстаўлю ўсіх ганаровых гасцей, журы, фіналістаў і фіналістак, которые выйдуць на гэтую сцэну, хочу спытаць, якая ў вас родная мова? Клас! Я чую, прычым такія розныя галасы ад беларускай да беларуская. Клас! А ёсць хтосьці, у каго не беларуская? Ёсць. Я просто рук не бачу, для мяне свеціць сафіт, таму я толькі чую. Ёсць, так? Супер. Таму што родная мова, как бы нават гледзячы на тое, што мы сядзім у зале і мы как бы адзначаем дзень беларускай мовы выходзіць, усё ж такі родная мова ў кожнага свая, і гэта вельмі класна, што родную мову можна павіншаваць, напэўна, ў гэты дзень. Але яшчэ будзе круцей, калі дзень роднай мовы будзе кожны дзень, чаго зычу вам і сабе ў тым ліку. Вось, ну што ж, што нас чакае сёння? Нас сёння чакае, па-першае, шмат беларускай мовы, прыгожых, таленавітых людзей. Потым мы раздамо трошкі музыкі, а можа і не трошкі, за кавалерыяй і Андрусём Такіндангам. Ну і, канешне, вызначым пераможцу 4-го міжнароднага, на хвіліначку, дэкламатарскага конкурсу. Прывітайма апладысментамі нашых фіналістаў і фіналістак, которые цяпер у залі. Мы ўсё адрэпетавалі. Я думаю, што ўсе хвалююцца, але ўсе гатовыя, ўсё будзе добра. І гэта дакладна. А я хочу абвесціць чальцоў журы, которые сёння будуць у гарачых спрэчках вызначаць пераможцаў. Я хочу запрасіць сюды ураджэнку Гайнаўкі, акторку Вроцлаўскага сучаснага тэатра Магдалена Таранта. Ваши аплодисменты! Акторка, музыка, голас гурта Зуі Алена Зуй Вацяхоўская. Паэт ды педагог Андрэй Степанюк. Спадар Андрэй. Журналіст, кіраўнік рэдакцыі нацыянальных меншасцяў польскага радыё Беласток Зміцер Косцін. Ну ось, чальцы журы ўжо занялі свае пачэсныя месцы, ўжо гатовыя слухаць і слухаць. Але, ці ўсе на месцы? Я хочу абазначыць тых, без каго гэтая імпрэза не адбылася. Арганізатарамі конкурсу з'яўляюцца фонд Тутака і Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку. Я хочу запрасіць на гэтую сцэну Паўла Станкевіча, кіраўніка фундацыі Тутака і дырэктара Цэнтра беларускай культуры ў Беластоку Анатоля Вапа. Калі ласка, папрашу вас. Вітаю ўсіх. Не хачу доўга прамаўляць, таму скажу, што самае галоўнае, што мы сёння сустракаемся з Крысцінай 3-й раз, калі не помніш. Самае галоўнае ў гэтым свяце ёсць тое, што рэальна можам насычыцца вось гэтую нашу беларускую мову. Нават калі не карыстаемся з яе штодзённа,
то прынамсі тут варта азначыць гэты момант і можа дзякуючы таму, што сёння мы паглядзім, як яна прыгожа, поўная і дасканала, пачнем карыстацца яе штодзённа. А апошнія падзеі даводзяць таксама гэтага, што такая дыскусія пра рознастайнасць моўную таксама цікава. Чым болей у нас моваў, тым нам усім лепш і цікавей. Добрага адгляду. Добрий вечір, шановне господарство. Тут господариня Крістіна і Павел. Було питання, була мова в різних мовах. На Білосточчині гучить і літературна білоруська мова, і різні білоруські говорки. І усі ці мови – це наші родні мови. Тому наш конкурс, як ми не раз підкреслювали, відкритий на різні білоруські говорки і на літературну білоруську мову. Білоруська мова – це наша спадщина, наша традиція, дякую якої ми можемо заховувати свою тоєсність і заховувати нашу багату культуру. Сьогодні хочемо подякувати усім, хто долучився до этого świata, naszym талановитым удзельникам, журы, партнерам, ale перед усім wielkie dziękuję батькам i nastavnikom, які присвячають себе навчанню білоруської мови молодого покоління. Życzę finalistom udaczy, a nam усім cudownego wieczora z białoruskim słowem. Dziękuję. Дякую. Ну што ж, як вы бачыце, прывітаць вас сёння прагну не толькі я. Я хочу запрасіць на гэтую сцэну з вітальным словам ваяводу падляшскага спадара Яцыка Бжазоўскага. Dobry wieczór Państwu. Raście niespynna drewa krainy, adna halina Białorusini. Pozwoliłem sobie zacytować Wiktora Szweda nieprzypadkowo. Jeśli ktoś z Państwa pamięta, w ubiegłym roku byłem razem z Państwem tutaj podczas Dnia Mowy Ojczystej. To odbywało się w Wigilię Dnia Mowy Ojczystej i obiecałem Państwu, że przynajmniej w jakiejś formie spróbuję do Państwa wystąpić w języku białoruskim, oddając Państwu należyty szacunek, oddając szacunek kulturze, która przecież jest częścią kultury naszej, polskiej, podlaskiej. Ale są też inne powody, dla których warto przypomnieć postać wybitnego białoruskiego poety Wiktora Szweda. 23 marca tego roku, 2025 roku, będziemy obchodzili 100. rocznicę urodzin poety. No i wreszcie nie da się dzisiaj mówić o wielonarodowej kiedyś Rzeczypospolitej, a dzisiaj Polsce bez tego kontekstu różnych kultur, które współtworzą nasz region. Siłą naszego regionu, jego pięknem była zawsze wielokulturowość, wielonarodowość, wielojęzykowość i to stanowiło o sile naszego regionu. I wydaje mi się, że pielęgnowanie tradycji własnego języka jest absolutną powinnością wszystkich tych, dla których język białoruski jest językiem ojczystym. Wiedział to bardzo dobrze Wiktor Szwed, który uważał, że w pełni opisać pejzaż, krajobraz podlaski może wyłącznie używając języka białoruskiego. Jego bardzo długie lata twórcze, a przecież debiutował w roku 1957, dały nam wszystkim, nie tylko podlaskim czy w ogóle Białorusinom, przepiękne opisy podlaskiej przyrody, ale przede wszystkim dały nam możliwość
odwoływania się do tego, co w kulturze tak naprawdę najpiękniejsze, odkrywania własnej tożsamości i odkrywania własnych korzeni. W Dniu Języka Ojczystego chciałbym wszystkim Państwu, którzy z taką determinacją dbacie o własny język, który jest nośnikiem kultury, którzy dbacie o własną tożsamość, bardzo serdecznie za to podziękować. Cieszę się, że mogę razem z Wami przeżywać ten dzień i mam nadzieję, że będziemy spotykali się razem przy wielu innych okolicznościach. A dzisiaj życzę po prostu dobrego wieczoru. Дякую, спадар воевода. Да рэчы, спадар воевода згадаў пра стагоддзе беларускага паэта, перакладчыка і публіцыста, ураджэнца вёскі Мора гайнаўскага павета Падляшскага вояводства. Больш за тое, сёння з намі ў зале жонка паэта Валянціна Швед. Прывітайма! Гэта вялікі гонар для нас. Ну і ў гэтым годзе запланавана вельмі шмат мерапрыемстваў з нагоды стагоддзя Віктара Шведа, таму сачыце, калі ласка, за абвесткамі, за навінамі, каб нічога не прапусціць. Бо гэта дужа значны чалавек сапраўды і для нашай культуры. Ну што ж, а я хачу запрасіць на гэтую сцэну намесніка прэзідэнта горада Беласток Рафала Рудніцкага. Szanowni Państwo, chyba nie ma lepszego miejsca, w którym właśnie tego typu wydarzenie może się odbywać jak Białystok. Miasto wielu narodów, wielu religii, wielu kultur, miejsce multikulturalne, w którym myślę, że dzięki działaniom władz miasta wszyscy czują się bardzo dobrze. I ci, którzy tworzą mniejszość białoruską mieszkającą w naszym kraju, jak również Białorusini, którzy tu znaleźli przynajmniej tymczasowo swój dom. I myślę, że nie ma także lepszego miejsca, dlatego że Białystok odwołuje się do takiej historii związanej z pograniczem, w którym mieszają się właśnie różne języki, różne narody, gdzie to nawzajem się przenika, z czego powstaje, moim zdaniem, niezwykle ciekawa mieszanka, która we współczesnym świecie jest niezwykle istotna i ważna, bo w tej chwili na szczęście odchodzimy od czegoś, co polegało na tylko i wyłącznie jednym języku. Pokazujemy tu w Białymstoku, że widzimy i dostrzegamy to, że nawet nasi sąsiedzi posługują się trochę innym językiem niż my sami. Ostatnio dużo się chociażby mówi o wykonawcy, który reprezentował nas, mówię o Białymstoku i o Podlasiu na preliminacjach do Eurowizji, czyli o Swadzie Iniczos, jako o przedstawicielu języka podlaskiego. I myślę, że to właśnie pokazuje, że nasze miasto i nasz region jest wyjątkowe, właśnie dzięki temu, że to wszystko się przenika. Zresztą to tak samo można mówić o poezji białoruskiej, której na początku też te języki się mieszały i był nawet obecny w tym wszystkim język polski, jak się chociażby zobaczy pierwsze wiersze Janka Kupały. I cieszę się, że możemy gościć Państwa tutaj w Białostockim Teatrze Lalek, bo jesteśmy zawsze otwarci i zawsze staramy się wspierać tego typu przedsięwzięcia kulturalne i zawsze możecie Państwo liczyć na życzliwość i wsparcie ze strony władz miasta Białegostoku. Życzę udanej rywalizacji i wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Щиро дякую. А таксама хочу перадаць слова раднаму сойміку Падляшскага воеводства, старшыню камісіі адукацыі, культуры, турызму і спорту, дырэктару другога агульнаадукацыйнага ліцэю з дадатковым навучаннем беларускай мовы ў Гайнаўцы. Прывітайма, Ігар Лукашук.
Panie wojewodo, panie prezydencie, gospodar Latuszka, szanowny zebrany, szanowni państwo, pozwolę sobie może najpierw wziąć głos, zabrać głos w imieniu marszałka województwa podlaskiego, który zawsze podkreśla, że spójnie zresztą z panem wojewodą, że województwo podlaskie jest bogate wielokulturowością i jest to naturalnym bogactwem województwa podlaskiego, więc naturalnym jest też, że o to, co stanowi nasz wyróżnik, należy dbać, szanować i wzmacniać. I ze swojej strony chcę bardzo podziękować i panu wojewodzie, panu prezydentowi i panu marszałkowi za świadomość tego, że wielokulturowość jest to coś, na czym możemy budować przyszłość naszego regionu, co będzie go wzmacniać i wyróżniać, bo w dzisiejszych czasach to, co wyróżnia, stanowi atut, a nie to, co upodabnia nas do całej rzeszy innych regionów. A od siebie dozwólcie wykazać wielką radość z tego, że w Dzień Rodnej Mowy w Białymstoku, w Białostockim Teatrze Lalek poczułem białoruską mowę. Było pytanie, czyja białoruska mowa nierodna, moja rodna białoruska mowa, literaturna, moja rodna to, że nasza podlaska говорка. Гэта беларуская мова. Дзве мовы для мяне беларускія родныя. Не ведаю, ці сёння будуць выканаўцы, якія будуць выконваць таксама і на беларускіх гаворках свае творы, але думаю, што пажадана было б таксама, каб наша гаворка прагучала, бо наша падляская гаворка ці гаворка беларусаў Падляшша таксама вельмі годна прагучала у Варшаве падчас прэлімінацыі да Еўравізіі ў выкананні Нікі Юрчук з Бельска Podlaska. Tym, jakie будуть сьогодні виконувати, так само жадаю, щоб ця родна мова принесла так великий поспіх у мистецькі простори для вас, молоді люди, які принесла і для нашої Нікі Нічос у Варшаві. Це вельми добрий приклад, який показує, що родна мова відчиняє двері до поспіху. Це усім жадаю і велике дякую організаторам. Дякую вялікі. А таксама сёння з намі ў залі намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка, а таксама сябра каардынацыйнай рады Яна Латушка. Запрашаю. Добрый вечер, я адразу з падарункамі. Слухайце, ну сёння ж дэкламатарскі конкурс, таму я вырашыў трошкі прадекламаваць, калі можна, да? Это не ўсё мне? Гэта пераможцам, да? Возьми, Паша. Ну, это не Рыбакова хата, Якуб Колас. Хібарка ж гэтая старая, ужо каторая пара, гібее без гаспадара. Ідзе ён сам, ніхто не знае, а жыў у ёй Сымон Латушка, яе законны гаспадар, натуравольна, як птушка, рыбак заядлы і дудар. І жыў ён птушкай пералётнай, хоць, праўда, ў вырай не лятаў, а больш на печы бестурботна зімою ночы каратаў. Хіба як голад сваё права прад'явіць грозна дудару, то ён у зімнюю пару на раздабыткі бег рухава. Вы ведаеце, я атрымаў калісьці ў падарунак у 2011 годзе, наведваючы Стаўбцоўскі раён, адзін з філіялаў Дзяржаўнага літаратурнага музея нашага беларускага песняра Якуба Коласа, кнігу, выдадзеную яшчэ пры жыцці Якуба Коласа, менавіта з гэтай закладкай. І гэта быў для мяне такі, вельмі шчаслівы момант, такі вельмі прыемны падарунак. Спадар воевода узгадаў Віктара Шведа. Я меў гонар ведаць яго, як яшчэ малады консул, пазней амбасадар, і мне адразу ўзгадаліся тыя словы, якія мне запалі ў маю душу як беларуса на ўсё жыццё. Я беларус і гэтым ганаруся. Ніколі і нідзе не адракуся, што беларусам жыў і буду жыць. Тут знаходіцца моя дачка, Яна. Я таксама ўзгадваю, што колькі гадоў таму яна была маленькай дзяўчынкай, і я меў магчымасць прысутнічаць на конкурсе беларускай мовы, роднай мовы ў гміне Нараўка, тут на Падляшшы. І яна маленькай дзяўчынкай выступала на гэтым конкурсе. Я не памятаю, ці атрымала на нейкую ўзнагароду, хаця ўсе дзеці, я думаю, атрымлівалі ўзнагароду. Але які я быў шчаслівы ў той момант, калі пазней газета «Ніва», тыднёвік
беларусаў у Польшы надрукавала здымак Яны Латушкі і вось маёй дачкі. І мне гэта было прыемна. Чаму я пра гэта кажу? Я кажу пра тое, што шмат у чым залежыць ад нас, ад бацькоў, ці нашы дзеткі будуць памятаць, адкуль нашыя карані, адкуль наша родная хата, рыбакова хата, якое наша прозвішча, чаму мы павінны шанаваць нашу родную мову, бо мова – гэта народны скарб, які перадаецца з пакалення ў пакаленне. І гэта перадача залежыць толькі ад нас. А мова – гэта таксама і душа чалавека. А калі ў чалавека няма душы, ён перастае быць чалавекам. Дзякуй вялікі Тутака, дзякуй вялікі Цэнтру беларускай культуры, дзякуй вялікі спадару ваеводзе, спадару віцэ-прэзідэнту горада за тое, што конкурс роднай мовы, беларускай мовы тут адбываецца ў Беласточыне. На жаль, у замежжы, але я веру ў тое, што мы вернемся. Ну і тут будуць праходзіць конкурсы беларускай мовы, зразумела, бо тут шмат беларусаў жыло, жыве і будзе жыць, але і ў Беларусі яшчэ загучыць наше сакавітае, роднае беларускае слово. Дзякую. Дзякуй вялікі. Просто у нас удзельнікаў пабольшыцца, я думаю, калі мы зможам і беларусаў з Беларусі запрасіць, вось, і зробім яшчэ больш маштабны. Ну што ж, а я хачу таксама прывітаць, спачатку я б хацела абазначыць, што 4-й міжнародны дэкламатарскі конкурс рэалізуецца дзякуючы фінансавай падтрымцы Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі Польшчы. Праект суфінансуецца са сродкаў The German Marshall Fund of the United States, а таксама дафінансаваны з бюджэту горада Беласток. Асаблівую падзяку хачу выказаць Беластоцкаму тэатру лялек і ягонаму дырэктару Яцку Маліноўскаму за тое, што мы каторы год можам тут адзначаць свята роднай мовы. Вашы апладысменты. Таксама партнёры сённяшняй падзеі фонд Беларусь-2020, Infinity Group, выдавецтва Gutenberg Publisher, крама «Адметнасць», онлайн-крама з нясумным адзеннем «Птулху», крама нацыянальнай сімволікі і беларуская творчая прастора ў Вільні «Кропка», медыяпатранат «Белсад», галоўная рэдактарка якога Аліна Коўшык тут, можам таксама прывітаць. Беларуская радыёрацыя, будзьма беларусамі, праграма «Васьміног», адукацыя для беларускіх дзяцей сёння і заўтра, часопіс ТФУП-3 Бялысток, польскае радыё Беласток і тыднёвік беларусаў у Польшчы «Ніва». Вашы апладысменты. Ну а таксама сёння сярод нас ганаровыя госці, гэта дарадца маршалка падляшскага ваеводства па справах меншасці Александр Васылюк. Вашы апладысменты. І для мяне вялікі гонар сёння вітаць сярод нас шматгадовую сяброўку журы Міру Лукшу, якая сваёй прафесійнасцю і адданасцю справе шмат гадоў дапамагала нашаму конкурсу быць яркім і справядлівым. Дзякуй вам, шчыра дзякую вам за такую плённую працу, падтрымку шмат гадоў. Дзякуй вялікі. Ну што ж, вы гатовыя пачынаць? Што? Так, ну што ж, мы пачнем з вамі з самых нашых юных чытачоў і чытачак. Яны, напэўна, дужа хвалююцца, але мы падтрымаем іх і скажам, што ўсё будзе добра, праўда? Все будзе добра, шаноўныя. І я запрашаю на гэтую сцэну першага ўдзельніка нашага сённяшняга конкурсу, 4-го конкурсу. Открывае нашу конкурсную праграму Ігнат Гаўрылюк з вершам Віктара Шведа «Чорны кот». Ігнат, запрашаю цябе сюды. Віктор Швед, чорний кот. Дремле, дремле, чорний кот. Dy йому не спиться. Думає, чому народ так його боїться? Это ж люди просто сміх. На mnie nie napaści. Kот дорогу перебіг.
Dyk będzie nieszczęście, ja zosiem zwyczajny kot, adno tolki czorny i kaszeczych szmat turbot i ludziom pokorny. Hajża czarna tama ja, nie znaczyć niczocha, dyk nie łajcie szkalija, piera bieg darochu. Ваші аплодисменти! Дякую, вялікі! Дякую табе! Як ти прибраний, пригожа! Супер! Ну што ж, наступная удзельніца Зузанна Ерманович. Верш у магазине. Міхась Пазнякоў. Зузанна, ты ёсць тут? Michaś Pazniakoł u magazynie. Что тебе купить, Дарина? Może lalku, pianina, może miaczyk, pasud, kniżku, czaburaszku, zajku, miszku. Ty czemu małczysz, daczuszka? Wybieraj, moja piastuszka. Może słonika, lisiczku, mama jachaczu, siastryczku. Ну што ж, а я запрашаю на гэтую сцэну Фёдора Крытовіча з вершам «Бульба у кажушку». Эдзі Агняцвет. Фёдор. Ой, Фёдор таксама шыкоўна ўбраны, ўжо спяшаецца да нас на сцэну. Вашы аплодысменты, Фёдор! Посадили бульбину весною у теплую вильготную землю. Солнце нахилялось над ёю. В облако поило дождевое, ветер напевал ей. Лю-ли-лю, подломала бульбину в затишку. Як и сестры меньшие, потом поднатужилась крышку и до солнца ветру их млинок розпостёра паростки своє. Як яна запрыгалася ў работу, силы набиралася, росла, под землю яе толстило тело. Вопратка наверсе зеленел, цветом светло-безовым цвела. Откопали бульбину подвосить. Ну и диво, важить полкило. Так уже с-под веку повелося. Лепей нашей бульбы белорусской, а нигде на свете не было. Для костра приемно ей согреться, вось ляжить и млея на боку, а коли на славу подпечется, на долонь широкую кладется лудовато шерым кожушку. А цяпер я хочу запрасіць на гэтую сцэну наймалодшага ўдзельніка нашага сённяшняга конкурсу. Яму 5 гадоў. Прывітаем на гэтай сцэне Вінцэнт Мудрачэнка. Верш «А мяне натхняе воля» Анатоль Сыс. Анатоль Сыс. І мяне натхняе воля, быццам птушку ветер з поля, а без ветру ёй не жыць і над полем не кружыць. А цябе натхняе зброя. Зброя, кажаш, гэта воля, а без волі нам не жыць і радзіме не служыць. Дякую, вялікі. Ну што ж, апошняя ўдзельніца катэгорыі, наймалодшай катэгорыі, Вольга Хаміцкая з вершам «Моя матуля» Міхася Пазнякова. Ваши аплодисменты. Леонід
Моя матуля, теплыней отулить сёненько землю. Милая матуля, я тебя люблю. Мне с тобой утульно и спеваю я. Мамочка, матуля, любая моя, радостный и ветлый, зранку над рекой, полторає ветрик, песеньку со мной, каб усе почули, як спеваю я. Мамочка, матуля, любая моя. Дякую, вялікі, Ольга. Ну што ж, і на гэтым мы закрываем наймалодшую катэгорыю 5-8 гадоў. А цяпер пераходзім да больш старэйшай катэгорыі 9-12 гадоў. Я запрашаю на гэтую сцэну Вікторыю Янджыеўскую з вершам Андрэя Хадановіча «Чаму?». Чаму агуркі калючыя? Чаму люстэрка блескучая? Чаму парфюма пахучая, а госці прыходзяць куча? Чаму такая трындзючая, у нанінах тэлевідзючая? А мамка на татку злючая, як посуд моя нуча. Чаму паўзюрка каўзучая? Чаму крапіва пякучая? Чаму двері рыпучыя, а уколы такія балючыя? Чаму агуркі калючыя? Дякую, вялікі. Цэлае прадстаўленне тэатральнае выйшла. Ну што ж, далей з намі Іахім Ігнатовіч з вершам Кастуся Цвірка «У кнігарні». Мы пришли в книгарню с мамой. На полицах безліч книг, толстых, тонких, разных самых. Целый свет у книжках тых. Я куплю тобі во гэту. Гэту и гэту варто взять. Ты про все краины свету этих книжек будешь знать. Про Австралию, Аляску, Чили, Индию и Китай. Про Уфрат, вона вот казка, только сын, бери, читай. Але добра, дякуй, мама, я про их читать люблю. Только б знать хотел так само, я и про нашу землю, про ее лесы и реки, про забытые годы. Про той шлях в дворах у греки і про казки городи. І ще за що не іначай, буду вдячний я вдвойне. Ти купи на мові нашій, білоруській книжку мне. Тож айчини нашей мова, мова прадідаў, бацькоў. У той мові што ні слова, ды я меншы вив'яков. Ці поляк, ці грек, ці швед там, мова у кожнага своя. Як усе хотел бы ведать мову родную и я. За яе, за край наш любы, в битвах гинули дяды. За яе в боях от згубы
Odstajali nazawжди. Jaż nie niejki odszczepieniec, jaż nie niejki cudzoziemiec na świętoj ziemi swojej. Дякую. Наступний вірш зачитає Марцеліна Моїсей. Жук і слімак. Максим Танк. Марцеліна. А, все, бачу. Вітаймо. Погодным летним ранком на лузе за селом сустрелся жук, однойчы, з рогатым слимаком. Здорово, жук, витая, куды, браток, идешь? И з раковины хатку куды с собой несешь? Обтер слимак под ствару, говорить так жуку. Немало пережить мне пришлося на веку. То стюжа, то морози, навальниця дощ, то часом у дорозі захопить змрок і ноч. Шукай тады ночлегу під нейким під хустом. Вядуть розмову хету і раптом чують гром. І жук побіг шукать у засяні тянистай широкого листка. Але на цілим лузі нема страги ніде. І мокрий, ледь живий, ён до слімака іде. Пусти, браток, погреться, змок дуже на лугу. Носить за гэта хатку табе дапамагу. У раковине шчыльнай вандроўнікі сядзяць. Іх нават дождж, краплісты, не зможаў ёй дастаць. Але мінулі хмары, і сонца стала зноў. Жук хатку слімакову пакінуў і пайшоў. Забыўся пра нягоды. І не наўме жуку, што абяцаў паднесці ён хатку слімаку. Далей у нас таксама прагучыць Максим Танк, але верш «Журавель і чапля». Чытае Зоя Семежон. На одном конце болота была хата журавля. На другим конце болота чапля шерая жила. Надокучила сивому жить самотно журавлю, блукать каля буралому по болотному гнилю, слухать жаб неугомонны, рогат, шум у трыснягу, перагуды, перазвоны, камароў у талаку. Вось задумаў ажаніцца, ды на чаплі журавель. І пайшоў да маладзіцы па імшарах па дрыгве. Ляпу-чапу, журавель ідзе, брыдзе. Праз 7 дзён прыйшоў да чаплі і гаворыць: «Добры дзень, ці не хочаш за мяне ты выйсці замуж?» А яна кажа: «Што ты гэта сабе выдумаў, сп'яна? Непрыгожы, даўганогі, лепш ідзі, адкуль прыйшоў!» І пабрыў сваёй дарогай сумны журавель дамоў. Ты адумалася, чапля, што дарма за журавля. За балотнага суседа яна замуж не пайшла. Ляпу-чапу, в хату журавля ідзе. Праз 7 дзён прыходзіць чапля і гаворыць: «Добры дзень, ці не возьмеш мне ў хату?» Журавель ёй кажа: «Не, дзе з такой, як ты, чубатай, паказацца ў свеце мне? Шыя выгнута вужакай, гарастаў нічым няма, і убор твой аніякі, і нягодная сама».
Калі чапля з хаты выйшла, журавель пашкадаваў, што пакрыўдзіў яе лішне, што за жонку не ўзяў. Ляпу чапу, па дрыгве і па вадзе, і зноў сватацца да чаплі. Журавель ідзе, брыдзе. І так ходзяць яны ў сваты, цэлы свой птушыны век, і стаяць іх воддаль хаты, па канцах балот і рэк. Дзякуй вялікі. Наступны удзельнік Дам'ян Святлоўскі, беларуская мова, Пімен Панченка. Спадар Дам'ян запрашае вас на сцэну. О, бяжы. Дам'ян, Пімен Панченка, беларуская мова. Ільяная і жытнёвая, сялянская, баравая ў казачнай красе, старажытная і самая славянская, светлая, як травы ў расе. Вобразная, вольная, пявучая мова беларуская моя. Дратавалі, здзекаваліся, мучалі. Ты жыла і ў працы, і ў баях. Пра цябе як сонечная дзіва, і купала, ды і ўсе мы снілі сны. Ад цябе ласкавай і праўдзівай адракаюцца і дочкі, і сыны. Пра народ мой цярпялівы, працавіты, помняць партызанскія лясы. Хто за намі? Пакаленне прагавітых галуёў я чую галасы. Я спяваў пра жыта і пра жаўранкаў, ненавідзеў акупантаў і прыгнёт. А сягодня великадзяржаўнікаў, што разбэсцілі вялікі мой народ. Навучылі не рабіць, хлусіць і красці. Дзеці ў школу з іншай моваю бягуць. Я хацеў нашчадкі вас праклясці, ды люблю сваю зямлю і не магу. Дзякуй. І наступная выступоўца Нікола Яроцка, верш Віктора Шведа «Хто мы?». Бяжыць, бяжыць, наша шаноўная Нікола на сцэну. Пакідаю вас сам-насам. Віктор Швед. Хто мы? У вёсцы пачаліся спрэчкі. Жывём мы над адною рэчкай. Адна зямелька у апрацоўцы. І молімся у адной царкоўцы. Адно у нас соненька, нябёсы, адным спалучаным мы лёсам. Адно нам толькі невядома, і нас хвалюе гэта. Хто мы? А зваўся Ян. Тут найстарэйшы. Усё жыццё я быў тутэйшым. Відаць, мы ад пачатку свету будзем тутэйшымі усе тут. Павінны кімсьці быць. Вядома. Не гаваркі, а зваўся Сёма. Усё-ткі людзі мы, не гускі. Мяне завуць заўсёды рускім. А можа, мы родам з Украіны? Тут запыталася Паўліна. Кажуць, што з украінскай мовы заўсёды пазычаем словы. Лавонда кінуў свае словца. А можа, усе мы тут літоўцы? Было ж тут, пішуць летапісцы. Княства літоўскае. Калісьці. Жывём у Польшчы, мы, палякі. Запальчывы азваўся Якаў.
Żywiemy u progresywnym świecie. Użo Polaki, moje dzieci. Nerwowa, uskryknął tutka Stuś. Gdzież wasza bratki Bielaruś? Baczu, pozbytca mychatowy, nacjonalności i mowy. I bytca bydam nie wiadoma, atkul wywodzim się ich tomy i zaprawdy użo słuchać horka. Što nasza brytka ja haworka? Što bytcam bymy z horszej gliny? Curaca rodnaha, pawinny? Što bytcam istnuje prymus? Kap swojego zroksia Bielarus? Niech to nas nie zmuszaje, bracia, kap swojego rodnaha curaca, kap postojanna zgoda, ugod. My pomirali jak naród. Szanujma, rodna je powiercie, kap wiedać kto my, kap nie umierci. Дякую, вялікі, гэта дуже натхняльна, вы згодныя? Ну што ж, маю для вас невялічкі сюрпрыз. Скажем так, гэтыя выканаўцы на рэпетыцыі скарылі маё сэрца проста ушчэнт. Разбілі, скарылі, я гатовая аддаць ім усё, што маю. Я хочу, каб вы таксама адчулі гэтыя самыя эмоцыі, замілаваліся наступнымі выканаўцамі. Яны не ўдзельнічаюць у конкурсе, але яны завіталі як нашыя ганаровыя госці. Я запрашаю на гэтую сцэну маленькіх зорачак з дзіцячага садка нумар 14 у Беластоку. Настаўніцы Эльжбета Рудчук і Эмілія Кендась. Прывітаем нашых маленькіх выканаўцаў. Браво! Дороженькие, у всех эти аплодисменты ваши.
Я думаю, варта яшчэ раз запрасіць будзе гэты цудоўны калектыў. Мне нават шкада, што мне не 4 годзікі. Ну што ж, а мы пераходзім да больш старэйшай катэгорыі ад 13 да 17 гадоў. Я запрашаю на гэтую сцэну Марка Брыцько з вершам з Уладзімірам Караткевічам «Калі паміраюць». Калі паміраюць дрэвы, яны павольна падаюць на зямлю. Больш павольна, чым пушок одуванчыка і застаюцца ляжаць. Калі паміраюць жывёлы, яны засынаюць ветрабоі альбо чарнеюць на ралі уздзьмутым жыватом, а над імі драпежна цягнуцца павольныя аблокі. Калі паміраюць гарады, на анфіладах крочаць рыжыя львы і слізгоча струменьчыкам ртуці змея па карцінах, што ўпалі ў музеі. Калі паміраюць планеты, застаюцца толькі свінцовыя воды і свісцячая песня пяскоў у расколінах скал. Калі памірае каханне, але каханне не памірае. Яно вечна застаецца ў грудзях, лікуючы тугой слоў, безнадзейным болем, неатольнай пішчотай. Калі нічога не дапаможа, хаця сэрца абзор расшыбі, плач дрыяды, рагачы сатаніцкай нешчырай усмешкай, львом курлатым кроч, слігачы самаахвярным звеем, альбо падай і ляжы на вырыве лесу. Нічога не дапаможа. Нема смерці ў кахання. Толькі чалавек смертны, але калі дрэвы не помняць, гарады не помняць нямыя планеты, сэрца помніць каханне і попелам стаўшы з агню. А пушыстым снезе бясконца яно ўспамінае. Аб слідах на снезе, аб любых заснежаных веях, аб вабнай усмешцы, аб апошніх без важкіх пацалункаў, запясці, вочы, вус на ўражкі. Скрухай поўнае, мёртвае сэрца помніць аб тым, чаго не было і не будзе болей нічога. Аб агне чага, аб неадчэпных дзіцячых далонях, аб жаданні пакласці жыццё за яе і прыпаўсці за спортым горлам і падохнуць ля ног. І не забываючы здохнуць, усё помніць і мёртвае сэрца. І кружляе з крикам предсмяротнай, усё ж бессмяротнай тугі над магілам мёртвых багоў, над жывёламі, кінутымі на ралі, над планетамі мёртвымі і гарадамі, безнадзейнай канёй, што просіць аб кроплі вады. Дзякую вялікі. Я запрашаю на гэтую сцэну наступнага ўдзельніка Глеб Голубеў. Цішка гартны, рвуся я. О, я бачу прыхільнікі ў зале. Глеб, цябе чакаюць.
Рвуся я удаль, где солнце живе, житятворным светом своим, где по небе ракою плыве искоркидная пройма огню. Рвуся я у тую синюю даль, что хаваю у тумане усё, непритомную радость и жаль, и порывы жадания людей. Рвуся я з усёй силы з магі, бо здаецца жыццё толькі там, дзе не ціск яго берагі, дзе яго не паганіць нішто. Рвуся я ў тую сінюю даль, што Хорошо, простите, пожалуйста. Давайте попробуем еще раз. Рвуся я удаль, где солнце живе, житятворным светом своим, где по небе ракою плыве искоркидная пройма огню. Рвуся я у тую синюю даль, что хаваю у тумане усё, непритомную радость и жаль, и порывы ожидания людей. Рвуся я з усёй силы з магі, бо здаецца жыццё толькі там, дзе не ціск яго берагі, дзе яго не паганіць нішто. Рвуся я ўдаль, дзе сонца жыве, дзе ўсходняе неба гарыць, яго свет мяне вапіць, заве. З гэтым светом я звязан душой. Дякую. Дякую, вялікі. Ну што ж, наступны Пётр Дубавец, верш «Месяц», аўтар спадар Пётр. Свет наполняется моим святлом, к кожному рады отдать шчастя плен. В далекий твой край не проникся теплом, бо строгі закон, зараз я, потым ён. І так вось заўжды змяняемся месцамі на кіраўніцтва вялікай зямлёй, толькі чаму ідзем рознымі сцежкамі, часінкі ж нябёсаў сваяцкай крывёй. Заўжды я ў захад пром не пускаю, каб роўную постаць нарэшце дастаць, мінуў жа мой час. І вобраз губляю, калі пачынаеш у ноч панаваць. А раніцай чуеш, які маладзік зазяў бясконцым змроку, цябе за зямлі разглядзеў той старык, што ноччу маліўся ён Богу. Няхай, хоць свяшчэнная людзям істота, падкажа, чаму такі недасягальны, таемны, любімы, што мне так спякотна бачыць цудоўны твар неадчувальны. Скажы, чым зграшыў я калісь ненаўмысна, і мушу трываць без беласці срэбра, свяціць гэтым людзям сабе бескарысна, хоць нас злучае адна атмасфера. Прыцягніце яго апошняй надзеяй аблокі. Дякую, вялікі. Ну што ж, наступная выканаўца Кацярына Ігнацюк з вершам Алены Сіманчык «Знайсці свой шлях». Знайсці свой шлях. Я ніколі не буду лепшая. Я заўсёды буду такая, як ёсць. Крыху стомленай, крыху грэшнаю, але буду такая, як ёсць. Я не зорка, не кветка, не пацерка.
Я, имгля сяротną czy syroj. Trochę niezrabna ja, ale wiek mnie zastаться takoj. I rabił szmat czego niepotrzebnego. I żywu może trochę nie tak. Ale ja, heta ja. Znaczyć trzeba tak. Ja, jość ja. Mnie nie potrzeba znak. Ja nikoli nie budu lepsza ja. Ja zawsiody budu takaja jak jość. Дякую. Далей прагучыць верш выбітнай падляшскай аўтаркі Надзеі Артымовіч. Я не пярэчу, чытае Вольга Степанюк. Я не пярэчу. Ты бачыў многа. Усход і захад сонца і ідэальнае хараство бясконца. Кранаў ты рукою гісторыю спрад тысячы гадоў. Твой шлях вадзіў цябе і праз каменныя пустыні, і праз палацы ўладароў магутных і менш вядомых свету. Бачу ты узлёты іх, упадкі, застылыя ў разьбах, карцінах славутых сёння. Аднак бачыў ты так нямнога. Не бачыў ты слязы. Дзякуй вялікі. Ну што ж, вось так пакрысе мы дабраліся да старэйшай катэгорыі нашых удзельнікаў і удзельніц 18+, ці дарослая катэгорыя, як вам зручней. І я хочу запрасіць на гэтую сцэну Ганну Адамчук, Базылішак, Андрэй Бурсаў. Я пяю хваласпеў тваёй прыгажосці. Вытаргаю ад тропкі і могілак косці. Я не ведаю, дзе ты, як, калі і прычым. Я сабетнік-нарочак, ты ж сабечнік заўжды. Прыклякаю, жадаю, жлапчу я гадвік. Ты увагнаў мне ў кухну базылішкавы цвік. Прадчуццё мелькане, дзе памкненні рдзяцца, мне імецца. Да істы б жадаў заляцацца. На цвінтарнае пнёўе я б жаданне паклаў, бо брыжма апантаней нікалі не лакнаў. Шчыра дзякую. Наступная выступоўца Наталья Астроўская зачытае «Мой горад. Кропачка на карце». Аўтарка Інна Шчаглова. Родима, родная моя, мой город — кропочка на карте. У лесе пошчык салаўя, сасновы бор молитвы варты, святло бярозавых гаёў, вода крыніц, што душу гоіць. Мы у замежжы пазнаём, што толькі
родны край натоліць. Іду па полю спакваля, праз залатыя хвалі збожжа. Цябе, бабруйская зямля, замежжа замяніць не зможа. А я запрашаю на гэтую сцэну Женю Валатоўскую. Максим Богданович, я хотел бы споткаться. Я хотел бы споткаться с вами на улице у тихую синюю ночь и сказать: бачыце гэтыя буйныя зоркі і ясныя зоркі Геркулеса? Да іх ляціць наша сонца і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёсаў. Нашто ж на зямлі боль і горыч, сваркі і звадкі, калі ўсе мы разам ляцім да зор! Дзякуй! А далей для нас прагучыць урывак з легендарнага твора Владимира Караткевича «Ладдзя роспачы». І чытае Надзея Кішкурна. Запрашаю. Рабі нечаканае. Рабі, як не бывае. Рабі, як не робіць ніхто, і тады пераможаш. Нават калі ты слабы, як камар пасярод варожага мора. Таму што толькі дурні разважаюць заўсёды па правілах здаровага сэнсу. Таму што чалавек, толькі тады чалавек, калі ён дзёрзка рве панылае наканаванне і плюе на спрадвечны закон. «Ты воюеш не па правілах, Валіваха», — сказала смерць. «Ты аддаў мне гэтага латніка, і, значыцца, павінен быў замацавацца вось тут, а замест гэтага каму павінен? Я павінен вось ім, гэтым людзям і нікому больш». Другі слон смерці заракатаў бакамі па стале. Валіваха усміхнуўся. Што ведала гэтая бязвокая дрэнь аб рабіне, якая расце ля ягонай камяніцы? Няхай без належнага абшару зямлі, але затое недасяжная для коз. Што ведала яна аб зайцы у глогавых агароджах, які цаною штодзённых драпін зберагаў у цэласці шкуру? Што ведала яна аб яго народзе, які жыў на супор і не так, і ўзрошчваў шыпы на сваіх карэннях, а не на сцяблінах? Хай косіць твая каса. Што мне ў маіх гожых, але непатрэбных кветках, калі мае карэні маўчаць і разрастаюцца ў зямлі і чакаюць свайго дня? Валіваха, дзе сэнс у тваіх учынках? А ты што думала, я абак? Чалавек быдла непаслядоўнае, таму ён і не быдла. Ён лікаваў душы, яна, неадольная, не магла адолець толькі аднаго — боскай непаслядоўнасці чалавечае думкі. Нават не боскай, таму што чалавек часам са звычайнага падзення гральных касцей робіць больш значныя высновы, чым Бог, з бясспрэчнага закону аб тым, што двойчы два — 4. І ён зняў каня смерці.
Ён успамінаў зямлю і усміхаўся. Яго новая непераможная мудрасць была мудрасцю, таму што ў ёй не было нічога скутага. У ёй было натхненне, сардэчны боль, неасэнсаваная прыхільнасць да аднаго і агіда да другога. Шкада, што позна прыйшла да яго мудрасць. Але ён падумаў, што як смерць вось зараз не можа перамагчы яго, так ніколі не пераможа яго жывых братоў, вялікае каралеўства, у якім маладарыў рагаты ягоным дбаннем Цыкмун. Ніколі. Нават з дапамогай падлюх накшталт Нясвіцкага Радзівіла, Старобінскага Слуцкага або паланецкіх ціменскіх Хаткевічаў. Таму што усе яны рабілі як належыць. Мат, сказаў ён. Дзякуй. І завяршае дарослую катэгорыю Віктар Цыркуновіч. Сергей Чыгрын, родная мова. Кажите свояцтво, а не родство. Кажите краса, пікнота, хараство. И добрыня, меньшиня, меньшиня. Кажите, покуль вам подказываю я. Адметный кажите. И адмысловый. Такие пригожие родные словы. Кажите крутелка, а не вертушка. Кажите вояка, жаунер и вояр. Ялинка, ядловец, юшка и яр. Малы и малеча, а не малыш. И вельми пригожее слово «спаміж». Забудьте ляднік, а ёсць наша лядоўня. Трайняты, кажыце, заўжды, а не тройня. Ёсць плата, вядома, а не плацеж. Ды куфлем піва суседа пацеш. Пасля пачастуй баханкаю хлеба, а не буханкаю, гэтак не трэба. Кажыце, што з бан малако наливаецца, але не жбан, не жбанок подстаўляецца. Не заговор вы кажыце, а змова. Такая прыгожая родная мова. Ёсць слово «танеть», не дешеветь. Нам близкие словы лягчэй зразумець. На іх і трымаецца родная мова. Таму беражыце яе кожнае слово. Дзякую. Гэта была дарослая катэгорыя, удзельнікі 18+, і удзельніцы таксама. Але ў нас яшчэ фінальная катэгорыя, называецца мастацкае відэа. Гэта адмысловая катэгорыя. Ролікі, створаныя на падставе твораў беларускай паэзіі ці прозы, таксама аўтарскія творы. У гэтай катэгорыі журы ацэньваюць мастацкі і крэатыўны падыход таксама да афармлення відэароліка. Ну што ж, цяпер я хачу вашу увагу пераключыць на экран. Першае відэа, Янджыеўскі, выбачаюся, Александр, «Зубры», Вінцук адважны. Глядзім. Вайной калісь у чужамежжы зубры ўступалі з белавежы. Пураўся свет, іх брала дзіва, магур карка і горб, і грыва. А голас
голас звонкі, моцны ногі, ды позірк зоркі, самаўладны, а над усё іх востры рогі, аж чуўся гоман там няскладны. Адкуль натоўп паважны гэты? Ці мо з другой якой планеты ідуць на нас, каб што якое не ўздумалі на нас ліхое? Ды не. Зубры ад мамы і таты былі адвагай небагаты. Аднак чамусьці між сабой рвануліся ў гарачы бой. Узнікла жудаснае дзіва. Ці месяц кружыцца вшыва, што аж завыла скрозь віхура, аж узнялася бура. І ўся прырода пасумнела, і сонца яснае сацьмела. Гатоў быў свет увесь дурыцца, зубры ж не перасталі біцца. Няма больш сілы, ні красы. Пахрыплі звонкі галасы, падбіліся, крывавяць ногі, скрышыліся, як трэскі рогі, ды і аслабеў іх карк грубы, яшчэ трымаюцца гарбы. Мы, беларусы, род зубровы, да працы ў дружбе ці гатовы? Ці будзем у сварцы траціць сілу, каб шчасце скінуць у магілу? Здалёк свабода к нам ідзе. Здабудзем волю у грамадзе. Наступнае відэа Кацярына Еўдакімова, роднае слова, Данута Бичель-Загнетова. Шукаю, кохаю, кохаю, кохаю. Под казачным дубом, над днём синим, хлопец признавался коханню дівчині, і рехата й шепт отгукався, мішкаю, кохаю, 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 і рехата й шепт отгукався, мішкаю, кохаю, кохаю, я чула безчетные щирости полны, мою белорусское родное кровь. Такое чаровне, такое ласкаве, теплое, чисте, як сонце огнисте, як днем прозристе, я сказка Беліна, як пісня жадана, так это Росія, в житті несказане. Такое чаровне, такое ласкаве, тепле, чисте, як сонце огнисте, як днем прозристе, як сказка Беліна, як пісня жадана, так это зусім у житті непознане. Не ведаю, як вы, а я вялікая прыхільніца пераасэнсавання ў такой форме вершаў. Это супер. Ну што ж, наступны ўдзельнік Валера Руселік. Мы. І гэта аўтарскі твор. Глядзім.
Нас не 10, не 100. Лік, напэўна, ўжо на мільёны. Гэтак цяжка акрэсліць свой стан, хоць нязменны, бадай, гэты стан, да самага нашага скону. Па-над межамі, па-за сістэмай і супраць агульнай маралі. Мы, прынамсі, не хлусім самыя сабе. Зрэшты, іншым таксама не сталі. Мы абралі праклёны і кпіны замест зайздрасці сучай. Мы чужыя паўсюль, а найперш на радзіме. Хай ужо і чужой, але ўсё яшчэ балючы. Нашы сохлыя рукі і рвуцца ланцугі, нібы павуцінне. Неба здольныя ўбачыць усе, нават з гною павыдзіраўшы лычы свае свінні. Дык чаго ж тады нас вінаваціць у празе давольнага неба, замест прагі да танных відовішчаў і смаку рабскага хлебу? Мы пачынаецца засэнсаванне ўласнага «я». Всё астатняе – быдла. Бачыць вочы пустыя, слухаць словы пустыя – абрыдла. Нас учора болей няма, а заўтра ніколі не будзе. Толькі тут і цяпер, і заўсёды. Апошні глыток на поўныя грудзі. Кожны момант напятай струною вось-вось абарвецца. Няма сэнсу хавацца ад іншых, калі ад сябе нікуды не падзецца. Кожны сам абірае свой шлях, іншым шлях гэты не запаскудзіць. Мы нікому ўжо не належым. Нас для іншых няма. Мы свабодныя людзі. І завяршае катэгорыю мастацкіх відэа Ілля Сугака. Ніл Гілевіч «Замірае, стихае». Музыка «Те-амо». Замирая, стихая моя золотая дуброва, осыпая, скидая на дол свой задумливый убор. Не звенит и не льется раздольно вячистая мова, толькі шорхат сухі под ногами, як скарга да кор. А нядаўна ж яшчэ, на пачатку нядоўгага лета, што рабілася тут, што за дзіўнае свята было, і як усё бушавала, буяла лістота і цвета, як усё гаманіла, спявала, гукала, гуло. Колькі радасці чулася ў кожным разбуджаным гуку, колькі сілы ўкладалася ў сокат, і строкат, і свіст. Кожны парастак прагнуў узвысіцца дрэвам магутным. Кожны лісцік хацеў разрасціся ў агромністы ліст. Дзе ж падзелася ўсё, што заместа вячыстага слова толькі шорхат сухі пад нагамі, як скарга да кор. Змірае, стихая моя золотая дуброва, осыпая, скидая на дол свой задумливый убор. Ну што ж, гэта былі ўсе удзельнікі і удзельніцы. Прывітаем апладысментамі ўсіх прысутных у зале, ўсіх тых, хто глядзіць цяпер трансляцыю. Я бачу, што журы ўжо не церпіцца, ўжо не можа уседзець на сваіх месцах, таму што ўжо самы час перайсці да гарачых спрэчак і боек, каб вызначыць пераможцаў у сённяшнім конкурсе. Ну што ж, давайте апладысментамі адправім журы совяшчацца, скажем так, раиться, спрачаться, уладить бойки, только не сильно, давайте домовимся. Магдалена Таранта, Алена Зуева-Тиховская, Андрей Степанюк и Змитер Костин. Ну, у добрый шлях. А пакуль што я вам хочу сказаць, што, канешне, дзіцячыя садкі на Падляшшы багатыя на таленавітых і творчых дзяцей, і не толькі іх кіраўніц,
кіраўніцы кіраўнікоў, канешне. Я знаю, што вы ўжо пачалі тужыць, то я спяшаюся запрасіць на гэтую сцэну гурт «Колебка» з дзіцячага садка нумар 1 у Гайнаўцы з песняй «Сабака Чапа». Музычная кіраўніца Аліна Саявіч. Запрашаю вас, калі ласачка. Дзякуй, вялікі даражэнькі. Гэта было чароўна. А якія строі шыкоўныя у абодвух калектываў. Ну што ж, спадарства, перад тым, як мы з вами перайдзем да музычнай часткі, мне з вами трэба сур'ёзна пагаварыць. Па-першае, але мне спатрэбіцца трошкі вашай дапамогі. Не трэба сильно удзельнічаць, мне просто трэба, каб вы зрабілі одну рэч. Па-першае, дастаньце, калі ласка, тэлефоны. Я ведаю, што яны у вас вось... Я таксама дастану. Вось, я ўзяла адмыслова з сабою. І адкрыйце, калі ласка, камеру. Вы не саромцеся, не засмучайцеся. Глядзіце, вось я таксама адкрыла. Ага, глядзіце. Першае, што мы з вами зробім, па-першае, калі не зрабіў селфі, не быў на мерапрыемстве, так? Таму перавярніце, калі ласка, вашу камеру на сябе. Я вот таксама, калі вы не супраць. Вось, раз. І зрабіце, калі ласка, фота з вашымі дзецьмі, з суседзямі. Можаце, мяне можаце сфоткаць не абавязкова, ну і калі сильно хочацца, то абавязкова. Вось, там, ну, усміхніцеся, скорчыце рожыцу якую-небудзь. Выдатна. Ой, клас. Аператары, вы там таксама не стойце просто так. Я бачу, што з телефоном стаіце. Зрабіце фатаграфію, калі ласка. Вось, цяпер бачу. Супер. А вы што там стаіце просто так? Не стойце просто так, зрабіце фота. Цудоўна. Ну што ж, цяпер, калі мы ўсе зрабілі фатаграфію, можна потым апублікаваць у соцсетках, можна не публікаваць. Перавярніце камеру ад сябе.
каб можна вот, как бы не фронтальную, а наадварот. А я попрошу даць на экран, калі ласка, QR-код. Вось, а цяпер сфоткайце QR-код. Глядзіце, і вам выдасць спасылку, так? Вось. І па гэтай спасылцы вы можете даведацца, як дапамагчы фундацыі Тутака. Вось, дарослыя могуць даведацца проста цяпер, дзяцей папрашу перадаць бацькам. Вось, і все вельмі проста, трэба толькі пералічыць 1,5% падаткаў для фундацыі Тутака. Гэта не толькі дапаможа самой фундацыі, але гэта вялікі ўнёсак у прынцыпе у культуру Беларусі і не толькі Падляшша ў прынцыпе, таму што фундацыя Тутака, як вы ведаеце, як я ведаю, робіць вельмі шмат тут, на Падляшшы. Вось, таму, дарэчы, з дзяцей, каго я прасіла перадаць бацькам, хто-небудзь ведае, што такое падаткі? Так? А хто не ведае, што такое падаткі? Які дасведчаныя вы ўсе тут, клас! Так вось, скажыце бацькам, 1,5% ад падаткаў фундацыі Тутака. Вось, і мы будзем шчыра ўдзячныя, і дзякуючы гэтаму мы зможам далей рабіць класныя мерапрыемствы, праекты, выставы, вялікія фестывалі, конкурсы і ўсё астатняе. Вось, дзякуй вам загадзя вялікі. І калі ласка, калі будзеце публікаваць селфі класныя, не забудзьцеся адзначыць фундацыю Тутака і Цэнтр культуры ў Беластоку. Вось. Ну што ж, а я... Скажи, зараз удакладню, ці гатовыя нашыя музыкі. Гатовыя. Ну што ж, я запрашаю на гэтую сцэну выдатны калектыў спевакоў, спявачку, музыкаў. Я не ведаю, это людзі аркестра, канешне, для мяне. Аквалерія і Андрусь Такінданг. Сустракаем! Мы тады паспяваем і для дзяцей, і для дарослых. Это мой. Чалавек-аркестр. Дура птичка, невяличка, паельничку скача. Дура девка, неразумна, по мойцу плача. Ой, як же мне не плакать, ой, як же мне не тужить, ой, як же мне не тужить, ай, хорошо с милым жить. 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 Ай, хорошо с милым
жить. Ай, хорошо с милым жить. Ай, хорошо с милым жить. Ай, хорошо с милым жить. Ай, хорошо с милым жить. Прывітанне. Сябры, як вы чулі, нас завуць Андрусь. Як Валерыя. Вы памятаеце ваши імёны? Хто памятае сваё імя? Хто яшчэ не забыўся за час мерапрыемства? Ёсць такія людзі? А хто умее до 5 лічыць, дарослыя дзеці? Я бачу, што у нас прынамсі 4 чалавекі ёсць. Цудоўна. Значыць так, калі прыгучыць 1, 2, 3, 4, 5, трэба вам імя назваць, мы вас попросім гучна прамовіць сваё імя. 1, 2, 3, 4, 5, трэба вам імя назваць. Толькі гучна, каб мы пачулі і з вами пазнаёміліся. Адначасова ўсе разам. Есть веселая гульня, назови свое имя. До 5 полічым мы, вы готовыя, сябры? Прагучыць як лічба 5, трэба вам імя назваць. Вы готовыя, сябры? Пачынаем мы тады. Памятаеце свае імёны? 1, 2, 3, 4, 5. Трэба вам імя назваць. Так, давайте яшчэ разок. 1, 2, 3, 4, 5. Трэба вам імя назваць. Добра, мы уже ведаем, як кожнага з вас завуць. Спявайце разам з намі. Ёсць вясёлая гульня, назови сваё імя. З нашай настаўніцай Валеріяй рэпітнем. І мы, да рэчы, зараз кожную песню будзем разам спяваць. Мы пачулі, што у вас такія гучныя галасы ва ўсіх. Так што давайте разам зараз. Есть веселая гульня, назови свое имя. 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 Дякую! Басанож крочить щастя між нами, по шляхах невядомых і вечных. Я стаю у баку і чакаю, бо баюся выглядаць недарэчна. Басанож крочить щастя між нами, ды чапляе плячыма сустрэчных. Хто жаданне сваё загадае, яно збудзецца ў момант бясспрэчна. А цяпер сусед паварочваецца да суседкі, сусед да суседа і прамаўляе адзін аднаму такія словы. Запамінайце уважліва, дарагія дарослыя і дзеці, словы. А я гляджу туды, дзе ты? А я гляджу. І вось так яшчэ рабіць трэба. Толькі глядзіце адзін на аднога. 1, 2, 3, а я гляджу туды, дзе ты? А я гляджу туды, дзе ты? Думкі думаем мы з табой розныя. Ты сур'ёзная, я не сур'ёзная, і ратуемся рэчамі рознымі. Ты сталіцамі, а я больш вёскамі. Ды ўсё ж праз вокны цягніка шукаеш ты, дзе я? Ды ўсё ж праз вокны цягніка шукаеш ты,
шукаешь ты, где я. Памятаете слово? Памятаете? Раз, два, три, а я гляджу. Гляджу туды, гляджу туды. Где ты? А я гляджу, гляджу туды, гляджу туды. Где ты? А я гляджу, Гляджу туди, гляджу туди. гляджу туди, де ти? А я гляджу, гляджу туди, гляджу туди, де ти? Сябры, скажите, а вы писали диктовку, ці у вас був некий інший конкурс? Що зараз перевіряється? Ці, може бути, ви знімали відео? Я ще О, ну тримайтеся. Тоді вам потрібно, каб правильно написати, ось мені потрібно, каб правильно написати сапраўдны цуд, бо я чоловік не особливо моцно письменний. Але ми віримо, що цуди нам мусять допомагати. Ми зичимо вам, каб у вашому житті були і цуди, і дівоси, і приємні здарення. І зараз знову пісня, яку ми хочемо разом з вами заспівати. Там вельми прості слова. Цуди і дівоси. Зараз покажемо. Цуди, дівоси, раз, два, три. Цуди, дівоси, раз, два, три. Подпівайте. Після кожного куплета буде такий припів. Чысціць ад снегу дворнік двор, у яго ёсць вядро, шуфель і лом, ён лёд пасыпае з вядра пяском. Добра быць дворнікам, буду як ён. Дівоси, цуди, дівоси, раз, два, три. Цуди, дівоси, раз, два, три. Зараз ви. Дівоси, цуди, дівоси, раз, два, три. Цуди, дівоси, раз, два, три. Цуды, дзівосы, лёгка і проста, раз, два, тры. Малы ці дарослы, ніколі не позна. Цуды, дзівосы, рабі, раз, два, тры. Цуди, дівоси, раз, два, три. Цуди, дівоси, раз, два, три. Хочу быць паэтам і водолазом, на глибині придумлять стану фрази. Рифми шукать, рифа усярод, про шланг поступать, будзе мне кислород. Я умею свистать, могу чемпионкой стать, умею гуляться праз голову и много чего яшчэ я могу. Цуды, дівосы, раз, два, три. Цуды, дівосы, раз, два, три. Зараз ви. Цуды, дівоси, раз, два, три. Цуды, дівоси, раз, два, три. Дякую. Щиро віншуємо вас з Днем родної мови. Сябры, скажите, калі ласка, якая у нас на дворе пора? Ужо вясна ці яшчэ лета, ці ўжо восень? Зима? Добра, а што у нас там на дворе ляжыць? У нас выпаў у Беластоку снег ці не? Хто бачыў снег? Падыміце рукі. А хто, скажите, калі ласка, з вас калі-небудзь еў снег? Ёсць такія? Зараз будзе песня пра гэтае. У нас, да рэчы, з Андрусём ёсць такі дзіцячы мюзікл, калядны, зімні. Калі-небудзь мы прыедзем у Новым годзе к вам сюды з гэтым мюзіклам. Мы ўжо былі, да рэчы, у Беластоку. І зараз мы заспяваем песню з гэтага мюзікла. Про тое, што бывае. Павайце разам з намі. Калі паеш снег. Там таксама вельмі простыя словы. Зараз покажем. Чхи, чхи,
чих, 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 дай хвароба перадых, дай хвароба перадых. Гэта такі весёлы прыпеў. Падпявайце. Давайте паспрабуем разам заспяваць гэты прыпеў. Чхі, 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 я хварэю дзень другі. Чых, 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 дай хвароба перадых, дай хвароба перадых. На двары прыгожы белы снег, яго я пераела. Дзень вясёлы стаў панурым, у мяне тэмпература. Чхі, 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 я хварэю дзень другі. Чых, чих, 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 дай хвароба перадых, дай хвароба перадых. Лецішчы ад кашлю з мятай, сода з імбіром, гарбата, пара з бульбы з марлей вата, ад прастуды лечыць тата, робіць цёплыя кампрэсы, і я ж ложку як прынцэса, праз вакно гляджу з гары, весела лятуць сябры. Чхі, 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 я хварэю дзень другі. Чых, чих, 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 дай хвароба перадых, дай хвароба перадых. Пахварэю яшчэ трошкі, а пасля ускочу з ложку. Санкі хуткі я вазьму, падымуся ўгару. Снег ляжы, не раставай, санкамі мяне чакай. Пахварэю яшчэ трошкі, пахварэю яшчэ трошкі. Чхі, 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 я хварэю дзень другі. Чых, чих, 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 дай хвароба перадых, дай хвароба перадых. Дякую. Зараз яшчэ песня, каб вы з намі заспявалі разам. А может быть запросим охвочых? Да, можа хтосьці хоча з дзяцей патанчыць разам з намі. Дорогие дети, можете подойти на сцену, зрабіць, хто не боится. Ці можете нават на сцену. Вось тут вот патанчыць можна, вось тут, можна ближе, вось сюды можна падняцца до нас, до мікрафону, і паспрабаваць трохі патанцаваць. Падыходзьце, трэба будзе паўтараць за аквалеріяй. Хто умее стаять на одной нозе, на правой нозе, кто умеет так стоять? Подыходите, кто умеет стоять на правой нозе, кто умеет на левой, подыходите. О, ура, у нас есть цудовный наш хор. Клас, такие яшчэ прыгожыя вы. У песні будуть такія словы, вельмі простыя. Я умею, я могу. І можем танчыць разом. Давайте потанчим. Ось такая мелодия и словы. Послухайте, будем спевать разом. Я умею, я могу. Я умею, я могу. Хочете микрофон поспевать, дети? Кто хочет микрофон поспевать? Тримайте. Я умею, я могу. Да, я буду показывать вам. Раз, два, три, четыре. Я умею, я могу. И зараз вы. Я
Я умею, я могу. Я умею, я могу. Я умею, я могу. Я умею, я могу подлетать у вышиню. Я умею, я могу. Зараз ви. Я умею, я могу. Я умею, я могу. Да, давайте глядите на меня. Я буду показывать вам, где спевать. Я умею, я могу левую поднять ногу. Я умею, я могу. И еще раз. Я умею, я могу. На одной нозе стою, песенку пою свою. Я умею, я могу. И еще раз. Я умею, я могу. Зараз трохи потанчим. Я могу подлетать у вышиню. Кто отважный, может быть, сможет взять и повторить. Крутану руками и отштурхнуся от земли. Песенку пою свою, и я умею, я могу. Я умею, я могу. И зараз вы. Я умею, я могу. И еще два разы. Я умею, я могу. Молодцы! Давайте Давай 5. Дякую. Давайте 5 хлопців. Раз. Давайте танцори 5. Хто ще співав 5? 5. 5. Давай. О, молодець. О, супер. А зараз ми заспіваємо вам вірш Петруся Бровки, який називається «Пахне чабор». Слово просте «Пахне чабор». Співайте разом, коли почуєте гэты припев. Хіба на вечір той можна забиться? Сонце за бором жар птушкой садится, штосьці спявае пяшчотнае бор. Пахне чабор, лёгкія крокі на вузкай сяжынцы, дзеўчына белай іскрыстай хусцінцы, быццам абсыпана промнями зор. Пахне чабор, пахне чабор, пахне чабор. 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 Выстіп насустрач, стаць і прызнацца, вось яно блізкае, яснае шчасце, крыкнуць хацелася голас замёр. Год 11, а может 12, сердце болит, что не здолею споткаться, сердце неизменно хвалює такой. Пахнет чабор, пахнет чабор, пахнет чабор. Пахнет чабор, пахнет чабор, пахнет чабор. Давайте разом. Пахнет чабор, пахнет чабор, пахнет чабор. Пахнет чабор, пахнет чабор, пахнет чабор. Час той сховався за дальній горою, здаться хвилина, яна предо мною. Вийду
чабор, пахнет чабор. Пахнет чабор, пахнет чабор, пахнет чабор. Пахнет чабор. Дякую. Ну і прийшов час развітвацца. І у нас для гэтага ёсць, у Андруся ёсць спецыяльная развітальная песня, якую мы заспяваем разам. Мы паспрабуем праспяваць яе па-беларуску, а таксама, я думаю, што трэба, раз мы у Беластоку і па-польску праспяваць. Будзе у нас такі рэфрэн. Мы будзем спяваць «Бывай да сустрэчы», а вы нам адкажаце «Да пабачэння». Мы вам праспяваем «На разе чэсць да відзення», а вы «До забачэння». Патрэніруемся і пасля праспяваем. Як добра з табою мне просто ісці, і нават рукой не кранацца рукі. Скажы, калі ласка, што думаеш ты аб гэтым усім? А ты у адказ паціскаеш плячыма, мне думку тваю разгадаць немагчыма. Магчыма, і варта ўсё гэта пакінуць. Што думаеш ты? Скажы мне, дзяўчына, бывай да сустрэчы. Што? Бывай да сустрэчы. Да пабачэння. Бывай да сустрэчы. Да пабачэння. Бывай да сустрэчы. Да пабачэння. На разе чэсць, до відзення. Да забачэння. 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 Завершается сённяшний вечер. Бывай да сустрэчы. Што? Ці маю цінея, якую надзею. Бывай да сустрэчы. Да забачэння. Як жораў і чапля жывем мы з табой. Адное балота, ды розны настрой. То ты не ў гуморы, то справы ў мяне, а час прамінае між тым пакрысе. Дарагія дарослыя дзеці, шчыра вас віншуем з днём роднай мовы. Да сустрэчы на новых канцэртах, да сустрэчы на канцэртах у Менску, у Вітебску, у Варшаве. Всіх вас абдымаем, зычым вам моцнага здароўя, размаўляйце на роднай мове, размаўляйце адзін з адным. Ну і да сустрэчы на канцэртах. Дякую. Андрусь Такенданг. Аквалерія! Бывай да сустрэчы! Да забачэння. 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 Сустрэчы! Да забачэння! Да пабачэння на наступных канцэртах! Дзякуй! Андрусь Такенданг і Аквалерія! Будете ще запрошати Белосток?
Запрашайце хутчэй, шчыльны графік у людзей. Дзякуй вам вялікі. Не ведаю, як вы, мы там знатна патанцавалі за кулісамі, і парна, і в соло, як заўгодна. Але чулася, што вам тут таксама было весела. Было? Клас, слухайце, ну, мне здаецца, што выдатны выходзіць вечар. Ну і самы час нам пераходзіць, канешне, да заключнага самага чаканага моманту узнагарод, пераможцаў, падарункаў. Таму я запрашаю усіх фіналістаў і фіналістак сённяшняга конкурсу на сцэну. Прашу, калі ласачка. Ось як мы... Ось як мы з вамі на рэпетыцыі рэпетавалі, ось так, калі ласачка, вас запрашаю. Ну, а я пакуль раскажу вам, дзякуючы каму, сёння у нас цэлая просто 100 падарункаў. Я хочу падзякаваць за падарункі ўраду Падляшскага ваяводства, бюро кіравання прамоцыі ваяводства, народнаму антыкрызіснаму кіраванню, праекту «Восьминог», краме «Адметнасць», краме «Кропка», выдавецтву «Гутенберг Паблішер» і краме «Птулху». Так, сябры, папрашу вас трошечки шчыльней, адно да аднаго. Не саромцеся, усе свае. А таксама цяпер самы час запрасіць на гэтую сцэну наше шаноўнае журы. Здаецца, усе выжылі, усе цэлыя. Итак, Магдалена Таранта, Алена Зуева-Цяхоўская, Андрей Степанюк і Зміцер Костін. Ну что ж, передаю слово журы. Калі ласка, абвяшчайце, раздавайце. Раз, два. О, уключаны. Адпаведная вышыня такая мікрафону. Слухайце, вы ўсе сёння пераможцы, таму што проста гэта было надзвычайна. Сапраўднае брава ўсім. Мы гатовыя былі даць усім першае месца, але арганізатары сказалі, што ну ёсць нейкі рэгламент, і таму мусім трымацца гэтага рэгламенту. І пачнем з катэгорыі 5-8 гадоў і хацелі б узнагародзіць вылучэннямі Вольгу Хаміцкую. Браво! А таксама запрашаем Зузанну Германович. Хлопцы, бачу, што спяшаюцца, зараз і на вас час прыйдзе. Цяпер ужо месцы. Хацелі б узнагародзіць трэцім месцам, дыпломам за трэцяе месца Фёдора Крытовіча. Запрашаем. Дыплом узнагароды і другое месца Ігнат Гаўрылюк. Ну і першае месца і сэрцы ўсіх сябраў журы гэта Вінцэнт Мудрачэнка. Браво, браво для гэтай катэгорыі. Наступная катэгорыя была самая масавая і па падачы заявак, і ў выніку таксама па колькасці удзельнікаў у фінале. Я тут махаю, усе падглядаюць, нічога зараз даведаюцца ўсе. Вылучэнне ў катэгорыі 9-12 гадоў для Вікторыі Янжыеўскай. Чакай. Вікторыя. Дам'яна Святлоўскага. І Ніколі Яроцкай. Дыплом трэцяга месца і ўзнагарода для Марцэліны Мойсей.
Другое месца паводле журы заваяваў Яахім Ігнатовіч. А пераможцай у гэтай катэгорыі паводле нас з'яўляецца Зоя Семежон. Віншуем. Наступная катэгорыя 13-17 гадоў. Яна не была самай шматлікай, але была самай-самай складанай. Таму што сапраўды шмат хацелася і першых, і другіх месцаў даць, падтрымаць усіх, але вылучэнне ў гэтай катэгорыі атрымалі Марк Брыцько. Браво. Пётр Дубавец. Трэцяе месца ў катэгорыі 13-17 гадоў Глеб Голубеў. Другое месца Кацярына Ігнацюк. І першае месца Вольга Сцепанюк. Таксама Вольга атрымлівае адмысловую ўзнагароду ад маршалка Падляшскага ваяводства, якую ўручае радны сейміку Падляшскага ваяводства, дырэктар другога агульнаадукацыйнага ліцэя з дадатковым навучаннем беларускай мовы ў Гайнаўцы, спадар Ігар Лукашук, здаецца, не памыліўся. Я, może пакуль дам узнагароду, хочу паясніць, што вось атрымаў я ад спадара маршалка такі гравертон з просьбай, каб пераказаць пераможцу, але зразумеў, што няма тут гран-пры, няма самага лепшага. Ну і што ж, папрасіў тады журі, каб знайшло нейкі выхад з гэтай сітуацыі і рашылі мы прызнаць узнагароду для самага лепшага выканаўцы верша, якога аўтар з Падляшскага ваяводства. І вось Надзея Артемович і Сцепанюк. Вольга. Віншую. Ну што, дарослыя, трымціце? Страшна? Нема нічога страшнага. Зараз усё скончыцца. Слухайце, катэгорыя 18+, гэта не пра тое, пра што, магчыма, дарослыя падумалі. Смяюцца дзеці, чамусьці, не магу зразумець. Вылучэнне ў гэтай катэгорыі для Жэні Валатоўскай. Ой, я працягваю руку, каб вас таксама павіншаваць. І таксама запрашаем, вылучэнне атрымала Ганна Адамчук. Трэцяе месца ў катэгорыі удзельнікаў старэйшых за 18 гадоў. Трэцяе месца атрымлівае Наталя Астроўская. Запрашаем. На другім месцы, і не толькі дзякуючы брылю, спадар Віктар Цыркуновіч. Ну і скажу асабіста, я проста пасля гэтага выступу уявіў сабе, як Уладзімір Караткевіч пісаў ладдзю роспачы. Віншуем першае месца Надзея Кішкурна.
Наступная катэгорыя, апошняя на сёння, магчыма, найменш дэкламатарская, здаецца, найбольш мастацкая. Было ўсяго 4 удзельнікі, таму маем одно вылучэнне, і тут у гэтай катэгорыі мастацкага відэа вылучэнне атрымлівае Александр Янжыеўскі. Трэцяе месца журы прысудзіла Іллю Сугаку. Дякую. За мастацкае відэа другое месца атрымлівае Кацярына Еўдакімова. Правильно. Вікторыя ўдзельнічала ў гэтым, тут вядома. Ну і першае месца Валер Рущелік. Не ведаю, ці ёсць сярод нас Валер, але, напэўна, да Варшавы перададуць гэты дыплом, таксама ўзнагароды. Такім чынам журы завершыла сваю працу, вось тут так прыгоженька падпісалася. Да сустрэчы праз год. Дзякуй вялікі, а вас папрашу не разыходзіцца, і вас таксама. Чакайце, па-першае, спадары удзельнікі, пераможцы, па адбор грашовых узнагарод, падыдзіце, калі ласка, калі ўсё скончыцца, вось тут дзверы. Вось там маша рукой, Павел, то ты? Павел, ага. Вось там, і сігналізуе, што туды, у тыя дзверы. Вось, а я хачу запрасіць вас на агульны здымак. Хадзіце сюды бліжэй, падыходзьце бліжэй, дзе наш спадар-фатограф Сергей Морозаў. Ну што ж, хадзіце сюды, бліжэй, шчыльней. Зробім агульны здымак. Скажыце, якое слово можем пакрычаць, каб было ўсім весела? Жаба? Жаба падыдзе нам? Жаба. Ну што, мы готовыя? Все готовые? Раз, два, три. Жаба! І яшчэ один, ну каб дакладна ўсё выйшло, так, з фото? 3, 4. Жаба! Зубры! Ну давай яшчэ одну, третью на шчасце. І третье фото. 3, 4. Зубры! Ну што, дзякуй вам вялікі, я вас усіх шчыра віншую. Бяжыце хутчэй распаковваць вашыя падарункі, глядзець, што ж там такога цікавага наклалі нашы сябры, спонсары. Дзякуй, шаноўнае журы, дзякуй усім удзельніцам і удзельнікам, пераможцам, фіналістам. Я запрашаю вас Я адразу запрашаю вас на наступны конкурс, на наступны 5-й юбілейны конкурс дэкламатарскі. Нагадваю, што грашовыя ўзнагароды вы можете атрымаць вось за тымі дзвярыма. Зараз яны адкрываюцца, і там уже чакае Кацярына. А я развітваюся з вами. Дзякуй вам. Да пабачэння!